Польские казки и поданні. Зузанна у подводном королевстве. Давным-давно, а может, не так давно, за горами, за лесами, а может, неде недалеко, у одной из подгорных вёсок жила девчинка, якую звали Зузанна. Коли она стратила батьков да родный дом, у роспачи пошла, куды в очи глядели, и пришла на самый край вёски. Ну что, Зузанка, одна ты засталась на свете. Перестань раусти. Ходим, будешь пасвить мою корову да гусей. Ну, ходи уже, у меня мало часу. Твое место будет тут. И каб у доме я тебя не бачил. Зузанка! Зузя! Зузя! Где тебе лихо носить? Я только... Я не по тое тебе кормлю, каб ты гультайничала. Тримай, назбирай шчаўя. И не затрымливайся, бо тебе еще треба хлеб вычистить. От вясны объедаешь меня задарма. Неудячная, вячэры не атрымаешь. Ходи, карусь, ты сёння еще вяршкоў не піў. Добраноч, козачки. Добраноч, пярэста. Мусіш там ісці. Навошта табе туды ісці? Гэтая дзяўчына ў бядзе? Ты толькі вярніся да таго, як сонца высушыць расу. Чому ви сьогодні такі журботні? Не бойся, жабка, я тобі допомогу. Я бачу тобі від сонька кепска. Своїми ногами ти до води не дойдеш. Тише, тихо. Кто ты?
Я король вадзяніков, а гэта мае падданыя. Ты павінна ведаць, што мы, вадзянікі, можам хадзіць па лугах толькі тады. Калі шмат расы! Я быў стомлены і заснуў у траве. Ты ўратавала мне жыццё, Зузанна. Калі ласка, прымі наша запрашэнне. Наведай падводнае каралёўства. Але... Ты бяспечна вернешся ў свет людзей. А хто будзе пільнаваць гусей? Не хвалюйся, у іх будуць добрыя апекуны. Заходь, не саромійся. Зузанна, чым узнагародзіць цябе за тваё добрае сэрца? Жэмчуг, дыяменты, золата? Дай ёй, кароль, даволі. І жэмчугу, і дыяментаў. І золата, каб яна болей гора не ведала. Зузанка, адкажы. За добрае сэрца можна толькі сэрцам аддзячыць. Але калі ты можаш, зрабі так, каб ясная рака не залівала паліў ваколіцы. Гэта людзям гора прыносіць. Ты чула? Добрае сэрца. Залатое, якая высакароднасць. Ваша вялікасць, так магла адказаць толькі асоба з залатым сэрцам. Вялікая кніга вадзянікоў кажа, што калі імя каралеўскаму сыну дасць дзяўчынка з залатым сэрцам, ён атрымае чалавечае аблічча, а калі вырасце, будзе сярод людзей рабіць дабро. Зузанка, дай, калі ласка, імя каралевічу. З радасцю. Так, і ён цяпер пойдзе ў свет, як і ягоны брат Аквеніус. Якая прыгожая. Філософ, ты гатовы? Зузанна, падыдзі да калыскі і вазьмі каралевіча на рукі. Ты выбрала? А цяпер вымаві ягонае імя. Я называю цябе... Ненафарыус. А цяпер танцы. Музыканты, грайце траяк. Філосаф, якую мы ёй дамо ўзнагароду? На ўсё свой час, ваша вялікасць. Крулю, ваша вялікасць, час мне вяртацца. Дык гэта быў не сон? Што гэта? Скуль гэта тут? Да працы, годзе гультайнічаць. Скуль гэта ў цябе? Адказвай, скрала? Не скрала. Гэта, бадай, ад вадзянікоў падзяку за тое, што я ўратавала іх караля. Якіх яшчэ вадзянікоў? Праўду кажучы... Калі ты мяне падманеш, я цябе з хаты выкіну. Усё было так. Чаго вылупілася дурніца? Прыходзіцца мне сябе клоуна рабіць, каб атрымаць крыху золата.
А ну преч! Ты уратовал моё життё. Чым тебе аддзячыць? Як чым? Золотам. Годным мяне, заможнага гаспадара. Так, мы твае заслугі ведаем. У хаце цябе чакае заслужаная ўзнагарода. Ведаеш, што Карусь, тая прыблуда толькі раніцай знайшла золата. Бадай, мне трэба пачакаць да раніцы. Где мое золото? Это все та сиротка, да и ее водяники. Отдавай мое золото. Мой лух, мои жабы, все мое. И то, что у сеннику, так само. Что за фокусы? Ты чего чекаешь? Марш на пашу. Я с вами усими расквитаюсь. Ты мне кожный грош отпрацуешь. Минали годы. Господар, як обяцал, так и зрабил. Зузанна доглядала живелу. Бадзяники пильновали, каб дзяўчына не была голодная. А господар пильновал, каб яна не ведала отпачынку. Гэта цябе завуць, Зузанна? Так, ваша вялікасць. Што тут адбываецца? На пашу, прыблуда! Чым я вам магу дапамагчы? Пачакай. Ты тая дзяўчына з залатым сэрцам. А ты Аквініус? Так, гэта я. Старэйшы сын караля вадзянікоў? Зузанка, ці станеш ты маёй жонкаю? Гэта я яе апякун. У мяне пытайся. Які будзе твой адказ? А моя корова? А мои гуси? Кто их будет пасвить? Як кажуть, господар урэшце пачаў сумленно зараблять свое золото. А Зузанка и королевич Аквініус жили долго и счастливо. За горами, за лесами.